Усім салют! Вас вітає доброранок. Як пройшли ваші літні канікули? Усё поспели зрабіць. Добре покрили свої носики під сонейком. А ці навчилися плавати? А ті навчили таблицю множення. І кольки нових сябров у вас з'явилося? А книги, які ви прочитали? І кольки фотоздимків поспіли зробити? А малюнкаў? Ці, може, ви поспіли намалювати героїв доброранка? Цікаво, а кого ви малювали шестей? Касю, тебе я тут. А може не Касю і не Біяту, а усіми любимого Лесика? А я ведаю, хто зараз больш за всіх хвалюється. І хто? Тыя, хто адпраўляецца першы раз у першы клас. Гэта так урачыста стаяць на першай школьнай лінейцы, упершыню ўбачыць сваю настаўніцу, пазнаёміцца з аднакласнікамі. Многие одноклассники потом станут вашими лепшими сябрами на всё жыццё. Вы будете вучыцца пісаць і чытаць. І лічыць. А пасля станете вывучать замежную мову и уже на ёй читать и писать. Адным словам, у школе цудоўна. Только треба вельми стараться и быть вельми уважливым. А гэта не так проста. І калі не ва ўсіх гэта адразу атрымаецца, не сумуйце. Паступова вы навучыцеся і правільна адказваць на пытанне настаўніка, і прыгожа літары выводзіць. Але скажу вам по секрете, что у школах есть яшчэ і перапынкі. Гэта вельмі цікавы час. Можна пашумець, паскакаць і нават перакусіць. Так что усіх будущих першоклассников мы віншуем. І давайте парадуем і будучых першакласнікаў, а таксама другакласнікаў і трэцякласнікаў, і ўсіх школьнікаў. І падорым усім мультфільм. Давайте. Цікаво, а школы усюды аднолькавыя? Не, у некаторых 4 паверхі, у некаторых 3, а ёсць такія, што маюць толькі 1 паверх. У некаторых школах навучанне ідзе па-беларуску, у некаторых па-англійску, а ёсць такія, дзе вывучаюць усё па-кітайску. Але я ведаю, што многія школьныя праграмы вельмі адрозніваюцца ад нашых. Лесик, ты вельми любишь розную информацию отшупать. Растлумач, где и какие школы бывают. Добра, давайте пацікавімся самымі-самымі. Давайте. Лесик, ведаеш, а дзе знаходзіцца самая вясёлкавая школа? Так, зараз. Вось, самая вясёлкавая школа знаходзіцца ў Сінгапуры. Ой, поглядите, яна такая кольоровая, быццам великая веселка. У такой школе ніяк нязручна атрымліваць дрэнныя адзнакі. Лічу, что у этой школе вучні ніколі не спазняются на заняткі. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Наадварот, усе стараюцца прыйсці раней, каб больш часу правесці ў такой прыгожай школе. А я чула, что існуе подземная школа. І хто ў ёй вучыцца? Вясёлыя гномікі? Зусім не. У ёй вучацца такія ж дзеці, як і мы, і як усе гледачы добраранка. А дзе знаходзіцца такая школа? У Злучаных Штатах Амерыкі. А навошта такая школа? Гэта школа лічыцца самай энергазберагаючай. А гэта значыць, што яна дапамагае зберагчы прыроду. У школе пад зямлёй ёсць усё для добрай вучобы. І прасторныя класы, і спецыяльная сістэма, якая і грэе, і ахалоджвае. А гэта значыць, што ўсім вучням утульна знаходзіцца там. А ты, Кася, хацела б вучыцца ў такой школе? Ну, па праўдзе, кажучы, не вельмі. А чаму? Мне больш падабаецца што-небудзь высокае. Цікава, такія школы ёсць? Давайте пошукаем. Так. Ой, глядзі, а самая зялёная школа табе не падыдзе? А чым яна адметная? Такая школа пабудавана каля Парыжа. Глядзіце, пасярод звычайных дамоў знаходзіцца прыгожая кампазіцыя з травы і невялікіх дрэваў. У гэтай школы вельмі незвычайныя сцены. Яны рознай таўшчыні. А ведаеце навошта? Пакуль што не вельмі. У выступах на сценах расце трава. Гэта быццам невялікія клумбы. І лічыцца, што потым там могуць стварыць гнёзды птушкі. Уяўляеце, урок спеваў праводзіць якая-небудзь птушачка. Ага, сам салавей. А давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. А давайте пофантазируем и уявим, что мы директоры школы. Ух ты! Лічу, что с такой ролью я справлюся.
Вось і адкажыце, які новы прадмет будуць вывучаць вучні вашай школы. Я адразу дам адказ, што ў маёй школе падчас урокаў вучні будуць танцаваць. Гэта як? Танцаваць на літаратуры ці матэматыцы? Вядома, так лепш усё запамінацца будзе. Ага, 2 помножить на 2 – 4, 3 помножить на 3 – 9. Йоу, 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 йоу. А на літаратуры як? Можна танцаваць што-небудзь вельмі прыгожае. Напрыклад, вальс. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла. Кася, калі будзеш і спяваць, і танцаваць, нічога больш не пачуеш. Гэта табе так здаецца. Наадварот, яшчэ больш усяго запомніцца. Праверана Касей. Бията, а ты які урок у сваёй школе прыдумаеш? У маёй школе усе абавязкова будуць іграць на музычных інструментах. Лічу, што урокі фартэпіяна стане праводзіць сама дырэктар Бията. Так і будзе. Калі жадаеце, можаце да мяне на заняткі запісвацца. Я першая. А я самы першы. Вось яшчэ. Толькі папярэджваю, што ў маёй школе трэба вельмі старацца. Я готовая. Бията, а перапынкі ў тваёй школе хаця б будуць? Будуць. І ведаеце, што мы будзем рабіць на перапынках? Спяваць ці танцаваць? Ды яшчэ і мультфільмы глядзець. Б'ятачка, а давай зараз жа і зробім такі перапынак. Толькі можна я выберу мультик? Давайце хутчэй глядзець. Прапаную правесці апошнія дні канікул з карысцю. Гэта як? Абавязкова добра нагушкацца на арэлях і накатацца на самакатах. А на роварах? І на іх таксама. А яшчэ абавязкова паспейце прачытаць тую кніжку, якую вы не паспелі прачытаць на канікулах. І калі ласка, павучыцеся самастойна завязваць шнуркі і зашпільваць гузікі. Гэта Лесік сказаў на ўсялякі выпадак для тых, у каго гэта не вельмі атрымліваецца. І яшчэ абавязкова дамоўцеся з сябрамі сустрэцца разам і пагуляць у двары. І зрабіце многа-многа фотаздымкаў. І яшчэ адна просьба, асабіста мая. Што за яна, Б'ятачка? Я вельмі прашу намаляваць партрэты вядучых Добраранка. Можаце намаляваць таго, хто вам больш за ўсіх падабаецца. А калі хочаце, зрабіце агульны партрэт. І сябе не забудзьцеся дамаляваць. Уявіце, што вы таксама вядучыя Добраранка. І не забудьцеся, што ў новым навучальным годзе мы будзем сустракацца з вамі з панядзелка па пятніцу зранку У нашым Добраранку!